Біблія для маленькіх. Новы запавет. Згубленая авечка. Некаторыя людзі разважалі, хто галоўны ў вачах Бога. Тады Ісус расказаў ім прыповесць. Паглядзіце на пастуха. Што ён робіць? Пастух даглядае свае авечкі. Ён дае ім шмат ежы і шмат вады. Пастух лічыць свае авечкі, каб быць упэўненым, што ўсе авечкі на месцы. Калі адна авечка згубіцца, ён ідзе шукаць яе. Пастух шукае яе ў хляве, каля крынічкі, у гарах, паўсюль. Пастух не здаецца і не адступае. Урэшце ён знаходзіць згубленую авечку, бярэ яе на плечы і нясе ў свой статак. Потым ён збірае сяброў і кажа: «Давайце радавацца, я знайшоў маю згубленую авечку». Потым Ісус сказаў: Бог любіць кожнага са сваіх дзяцей так, як пастух любіць свае авечкі. Калі Божае дзіця грашыць, то яно як згубленая авечка. Бог за яго моцна сумуе. Аднак калі гэты чалавек адварочваецца ад граху і зноў робіць добрае, Бог вельмі моцна радуецца. Ён шчаслівы як пастух, які знайшоў сваю згубленую авечку.